час. І таксама як спікер прапановую пайсці таксама наступным чынам, каб і гледачам і іншым дэлегату парэ было зразумела, чым займаецца парэ, і каб тыя, хто плануюць працаваць, распавялі пра свае планы. Вось такая прапанова па рэгламенце. Калі няма супярэчанняў, калі ласка, тады перадаю слова спадарні Александры Мамаю. Александра, калі ласка. Дзякуй вялікі, ўсім прывітанне. Вельмі рада, што мы пачалі працэс фармавання дэлегацыі дэмакратычных сіл Беларусі ў парэ. Гэта, я думаю, адна з такіх вельмі важных і адказных прац, скажем так, координацыйнай рады, і я сапраўды мела гонар быць кіраўніцай дэлегацыі у папярэдняй кадэнцыі. Крышку распавяду на пачатку пра сябе. Мяне з канца 2020 года я займаюся ў асноўным якраз міжнароднай працай, дыпламаты. Я адна са стваральніц народных амбасадаў, прадстаўніцы народнай амбасады ў Славеніі, і таксама займалася і ў координацыйнай радзе, у супрацоўніцтве з АПК і офісам Святланы Ціханаўскай, арганізацыі візітаў і удзел у шматлікіх мерапрыемстваў. Скажем так, там нейкія дапаўненні, удзельнічаць у гэтай працы, вносіць папраўкі, арганізацыі сайт-івентаў, магчымых выставаў, ініцыяцыі дэкларацый і гэтак далей. Ну і зразумела, што асноўная мова там ангельская, французская, як тыя, хто ведае, гэта як дадатак, але ўся праца звычайна вядзецца на ангельскай мове. У мяне досыць такі свабодны працоўны ўзровень, скажем так. Па папярэдняй кадэнцыі, то есть асноўныя вынікі, я буду казаць не па ўсю дэлегацыю, я думаю, што тыя, хто будзе выступаць далей, таксама пра гэта зазначыць, але з маіх прыярытэтаў, якія заўсёды былі на працягу гэтых 2 гады, гэта перш за ўсё люксембургскія рашэнні. Я ўдзельнічала ў распрацоўцы гэтага дакумента і паслядоўна прасоўваю, і ў тым ліку на сустрэчах з нацыянальнымі дэлегацыямі гэты дакумент выходзіш заўсёды на ўсе сустрэчы з гэтай брашурай, і зараз працую над такім механізмам разам з Радай Еўропы, каб яны імплементаваліся ў розных краінах. Другое, гэта арганізацыя сайт-івента па супрацьдзеянні рускаму міру. Там удзельнічала уся дэлегацыя, выступаў Павел Цяшковіч. Гэта праца з рэзалюцыямі і дакладамі, то есть непасрэдна мая праца гэта было па транснацыянальных рэпрэсіях, па адмене смяротнага пакарання ў Беларусі, і былі таксама вносіліся папраўкі па адказнасці рэжыму Лукашэнка, па міжнародны трыбунал. Мы праводзілі рэгулярныя брыфінгі для палітычных груп, і вось я праводзіла іх у ЕПП. Было створана шмат працоўных кантактаў і з кіраўніцтвам, і з сакратарыятам парэ, у тым ліку такія ёсць асабістыя кантакты, працоўны ўжо ўзровень з прэзідэнткай і генеральнай сакратаркай, і сфармаваны, можна сказаць, такі пул парламентароў, якія нам дапамагаюць там працаваць, падтрымліваюць папраўкі, дэкларацыі, і якія гатовы працаваць больш шчыльна ў далейшым. Таксама я займалася арганізацыяй працы самой дэлегацыі, то есть па большай частцы гэта кантакты з сакратарыятам, планаванне сесій, сустрэчаў, і таксама пошук фінансавання па праграмах мабільнасці, каб удзельнічаць маглі не толькі тры прадстаўнікі, а таксама ўся дэлегацыя плюс сакратар. Ну і крышку па прыярытэтах на новую кадэнцыю. Гэта перш за ўсё пашырэнне магчымасцей працы беларускай дэлегацыі ў парэ. Ужо былі перамовы і з прэзідэнткай Петрабая, і вось зараз на канферэнцыі Новай Беларусі размаўлялі са спецдакладчыкам па Беларусі. Праца над рэзалюцыяй па сітуацыі Беларусі, якая зараз у палітычным камітэце, і таксама рэзалюцыі па беларускай культуры у камітэце па культуры.
плануецца ў наступным годзе прыняццё. Таксама, каб падчас прыняцця рэзалюцыі па Беларусі была магчымасць выступа на пленарным паседжанні Святланы Ціханаўскай ці Алеся Беляцкага, таксама вядуцца перамовы, і плюс арганізацыя нейкіх адпаведных сайд-івентаў, каб беларусаў было бачна. Гэта далейшая адвакацыя люксембургскіх рашэнняў і праблем беларусаў за мяжой, перш за ўсё гэта легалізацыя, мабільнасць і бяспека. Ну і таксама гэта сайд-івенты з рознымі дэлегацыямі і працяг такого сістэмнага ўключэння беларускай праблематыкі ва ўсе рэлевантныя рэзалюцыі і даклады парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Дзякуй вялікі за ўвагу і спадзяюся на падтрымку. Дзякуй вялікі. Калі ёсць пытанні да спадарні Александра, калі ласка, падымайце рукі. Калі пытанняў няма, зразумела, усе бачылі і мінулыя справаздачы, і працу, таму я думаю, што тут і самае важнае, што бачылі таксама дакументы, дзе прапісаны досвед, валоданне мовамі, таму пэўнены, што шмат пытанняў не павінна быць. І тады наступны Павел Латушка, калі ласка. Так, все ж таки бачу руку. Спадарня Анастасія да Александры Мамаевой, так? Так, у меня такое питання. Добрий вечір. Я розумію, що зараз новий склад делегації планується. Яка процедура передачі контактів, наработок, які були від прошлої каденції у нову? Дякую. Ну, у нас першы раз мы будем рабіць гэта, але я думаю, што такая ж працэдура, як і з міжнароднай камісіі. У нас застаўся той жа чат, але новай кіраўніцы я перадала пошту справы тыя, якія зараз былі, дыск з усімі дакументамі, якія былі. Ну, наогул не было такога, каб праца канцэнтравалася, напрыклад, толькі там у кіраўніцы. У нас была агульная прастора, да ўсіх дакументаў усе чальцы мелі доступ, уся інфармацыя публікавалася ў чаце. Ну, а кантакты таксама па большасці яны былі агульнымі для ўсёй дэлегацыі. Так, у мяне там ёсць такая скрыначка з візітоўкамі, але я застаюся ў дэлегацыі, калі патрэбны нейкі кантакт, я заўсёды і раней дзялілася ўсімі гэтымі кантактамі і гатовая дзяліцца надалей. Ну, так. Советом Европы, курировал Советом Европы, курировал менавіта миссию ад-хок, якая працавала тады ў Савеце Европы. Лічу, што для нас вельмі важным з'яўляецца тое, што мы маем сваю дэлегацыю. Менавіта хацеў бы спадарню Александру трошки зноў-таки паправіць. Я разумею, што ў дакументах парламенцкай асамблеі Рады Европы напісана, што гэта дэлегацыя дэмакратычных сілаў, але ўсё ж таки гэта важна падкрэсліваць нам, што дзякуючы таму, што адбыліся выбары ў Коордынацыйную раду, дзякуючы таму, што беларусы і беларускі прагаласавалі на гэтых выбарах, мы маем права мець сваю дэлегацыю ў парламенцкай асамблеі Рады Европы, менавіта так, як і іншыя парламенты іншых краінаў. Таму я ўсё ж больш выкарыстоўваю менавіта такой неймінг дэлегацыя Коордынацыйнай рады Беларусі. Для рэжыма гэта велічэзная праблема, таму яны робяць усё, каб нас выкінуць з гэтай структуры, таму яны ажыццяўляюць разнастайныя метады і захады дзеля таго, каб дыскрэдытаваць нашу працу ў парламенцкай асамблеі Рады Европы. Што атрымалася? Ну, атрымалася, я думаю, што ёсць пра што сказаць. Па-першае, мы ўнеслі папраўку, і дзякую тут таксама і спадарні Александры, і ўсім маім калегам і калежанкам, папраўку адпаведную рэзалюцыю па стварэнні спецыяльнага трыбунала адказнасці за злачынства агрэсіі супраць Украіны, дзе проста прама прапісана чорным на белым, што адказнасць за агрэсію нясе вышэйшае вайскова-палітычнае кіраўніцтва Беларусі. Я нават лічу, што калі б нават толькі гэта адна папраўка была прынята дзякуючы нашай дэлегацыі, то гэта ўжо было бы дастаткова, каб сказаць, што варта было працаваць, варта было наведваць гэтыя паседжанні. Палітычная рэзалюцыя, якая была прынята, якая прызнала, дарэчы, Коордынацыйную раду, прызнала Ціханаўскую як лідара дэмакратычных сілаў Беларусі і не прызнала Лукашэнку ў якасці прэзідэнта пасля чарговы раз сфальсіфікаваных выбараў у 2025 годзе і паставіла пытанне аб адказнасці Лукашэнка. Гэта вельмі важна. Уносіў таксама як член дэлегацыі папраўкі па рэзалюцыях, звязаных з незаконным перемещением украинских детей и наступной их индоктринацией в интересах российского свету.
таксама уносіў папраўкі, звязаныя з падтрымкай дзейнасці міжнароднага крымінальнага суда, з улікам таго, што апошні час мы бачым, што шмат хто хацеў бы паставіць пад сумнеў важнасць гэтага інстытута, але гэтай папраўкі, у тым ліку па ініцыятыве нашай дэлегацыі, былі прынятыя. Транснацыянальныя злачынствы, удзел прымаў у адпаведным спецыяльным мерапрыемстве парламенцкай асамблеі Рады Европы, дзе падкрэсліў, што менавіта Беларусь сёння з'яўляецца, на жаль, палігоном і найбольш маштабным прыкладам транснацыянальных злачынстваў адносна тых грамадзян, якія выкінутыя, дэпартаваныя з тэрыторыі нашай краіны. І такая рэзалюцыя была прынята. Это, зразумела, выступленне ў прававым камітэце, камітэце па правах чалавека, у палітычным камітэце, у палітычных дыскусіях па Беларусі. Культурны камітэт на апошняй сесіі, якой я меў гонар прымаць удзел як прадстаўнік Канцылярыі Рады, прадставіў інфармацыю, дзякуючы падтрымцы і нашых праваабаронцах арганізацый, і вясны, і дысідэнты Бай, і іншых пэна беларускага, аб сітуацыі з парушэннем правоў дзеячоў культуры ў Беларусі, рэпрэсіях у сферы культуры. Зараз будзе рыхтавацца адпаведны даклад і рэзалюцыя. Больш за 30 сустрэч мы разам з калегамі і калежанкамі правялі з дэлегацыямі, парламенцкімі дэлегацыямі іншых краін. Лічу, што гэта вельмі важна. Які задачы? Ну, першая задача – гэта спецтрыбунал. Будзем працаваць далей, каб Лукашенко не пазбегнуў адказнасці за злачынства агрэсіі. Наступнае – транснацыянальныя рэпрэсіі. Гэта фокусаваць будзем, напэўна. Наступнае – гэта падрыхтоўка, як сказаў, рэзалюцыі па рэпрэсіях у сферы культуры. Стварэнне групы за дэмакратычную Беларусь у парламенцкай асамблеі Рады Европы. Гэта важна. Легалізацыя беларусаў, аб чым казала гаспадарня Мамаева. Гэтае пытанне будзем падымаць на двухбаковым узроўні, на міжпарламенцкім узроўні. Ну і зразумела, каб беларуская тэматыка была ў парадку дня парламенцкай асамблеі Рады Европы. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Ці ёсць пытанні? Калі ласка, падымайце рукі. Александра Мамаева. Да, тут хутчэй каментар такі, хацела падзякаваць Павлу Павловичу за яго працу. Сапраўды быў адзін з самых актыўных чальцоў дэлегацыі. Было вельмі не ведаю, файна, што быў чалавек, які адказваў за тэму рэпрэсій, транснацыянальных рэпрэсій, санкцый супраць рэжыму Лукашэнка, адказнасці, і спадзяюся, што далей будзе і вы будзеце актыўна на гэтым працаваць і разам будзем гэтае пытанне прасоўваць. Дякую вялікі за каментар. Калі больш пытанняў няма, тады наступная гаспадарня Ксенія Лыскіна, калі ласка. Вам прэзентацыя да 5 хвілін, калі ласка. Спадзяюся быць карацей. Шаноўнае гаспадарства, добры дзень і дзякую за гэты гонар балатавацца як дэлегат. Што тычыцца майго досведу міжнароднай працы, я працавала з міжнароднымі партнёрамі яшчэ пакуль я была ў Беларусі. Я працавала з праграмамі развіцця ААН, з праграмамі, якія здзяйсняў Еўразвяз на тэрыторыі Беларусі досыць шчыльна. Таму мой узровень валодання ангельскай мовай, некалі ён быў афіцыйна адванс. Як казала практыка, ўсё добра, і ўсе тэсты здадзеныя на C2. Што тычыцца, дадаткова у меня ёсць нямецкая з афіцыйным сертыфікатам, пакуль не ўзроўню, які я хацела б, але я на гэтым працую. У якасці сакратаркі дэлегацыі я займалася арганізацыяй працы дэлегацыі. Гэта моя асноўная задача была падрыхтоўкай працы, напісаннем усіх лістоў, працай з сакратарыятам, працай з нацыянальнымі дэлегацыямі, таму што я арганізоўвала сустрэчы нашай дэлегацыі з нацыянальнымі дэлегацыямі і вела перапіску. Дзякуючы згодзе дэлегацыі мне было дадзена права размаўляць на тэмы, якія з'яўляюцца маімі вузкапрафесійнымі. Гэта палітычныя зняволеныя медыя. І ў дадзеным выпадку я хочу сказаць, што калі гэта не так, то я думаю, што мяне паправяць. Але мне удалося зрабіць голас палітычна зняволеных чутнымі, і я магу ганарыцца тым, што наша праца з АЗД Ражган, са спецдакладчыцай па правах чалавека, яна выйшла ўжо на абсалютна сістэматычны ўзровень. Кожную сесію я рыхтую, і мы з дэлегацыяй прэзентуем усе дадзеныя па стане рэпрэсій у Беларусі. Транснацыянальная рэпрэсія – гэта тэма Павла Павловича. У нас апошнюю сесію у нас была вельмі добрая сустрэча, мы хадзілі разам, размаўлялі
размаўлялі абсалютна дакладна пра тыя патрэбы, якія магчымыя, і пра тыя вынікі канкрэтныя, якія магчымы быць з гэтых міжнародных рэзалюцый. Таму што вельмі практычных праблемаў вельмі шмат. А што тычыцца праблемаў палітычна зняволеных пасля пачатку дэпартацыі, мы павінны разумець, што гэта завостраныя праблемы ўсіх беларусаў, якія знаходзяцца за межамі Беларусі. Таму што пытанні з дакументамі для палітзекаў яны найбольш востраныя. Што тычыцца маіх планаў на будучыню. Я разумею, што мне ўжо сёння існуе дастаткова добрыя, з часам нават ужо сяброўскія зносіны і адносіны з парламентарыямі розных краін. І я разумею, што мы павінны працаваць не толькі над прыняццем новых рэзалюцый. І я спадзяюся, што у нас будзе не толькі рэзалюцыя па культуры, але і рэзалюцыя па медыа, таму што на мінулай сесіі мы дамовіліся аб тым, што мы пачынаем у тым кірунку працаваць. Я думаю, што беларускія медыа гэта адна з найбольш балючых і вельмі важных тэмаў, якую мы павінны прасоўваць на міжнародным узроўні, таму што тэма правоў чалавека, тэма свабоды слова, яна вельмі важная і балючая для еўрапейцаў у кожнай краіне сёння. І тут павінна быць шчыльнае супрацоўніцтва са спецдакладчыкамі, і з парламентарамі, і, магчыма, далейшае прасоўванне гэтай тэмы на міжпарламенцкі ўзровень у розных краінах еўразвязу. Дзякуй за ўвагу, я спадзяюся, што я здолею працаваць надалей, таму што планаў у мяне шмат. Дзякуй вялікі за прэзентацыю, все зразумела. Ці ёсць пытанні? Калі ласка, паднімайце рукі. Калі пытанняў няма, тады пераходзім да наступнага кандыдата. Там я гляджу па парадку падачы. Евгений Андреевич, калі ласка, да 5 хвілін. Євген присутніший? Зараз мені добре. Дякую, господар спікер. Дякую, шановні удзельнікі, гледачі. Меня зовут Евгений Андрейчик. Некаторыя мяне ведаюць, тому што я ўжо рабіў прэзентацыю на дэбатах па віцэ-спікерству. Зараз я трошки таксама распавяду пра свой досвед. Гэта перш за ўсё, у мяне ёсць досвед працы на досыць высокім узроўні з міжнароднымі арганізацыямі і інстытуцыямі, такімі як, напрыклад, European External Action Service, Amnesty International, GLOBSEC і іншымі. Таксама гэта досвед працы з міністэрствамі замежных спраў, дыпламатычнымі прадстаўніцтвамі і у галіне камунікацыі дзяржаўнага і міжнароднага ўзроўню. У сваёй працы у паре я бы хацеў засяродзіцца на некалькіх практычных напрамках. Гэта перш за ўсё развіццё пастаянных кантактаў з парламентарыямі і дэлегацыямі, каб беларуская тэматыка заставалася ў еўрапейскім парадку дня. Па-другое, мне цікавы напрамак палітычнай адукацыі. Гэта магчымасць разам з Рады Еўропы развіваць праграмы для беларусаў, у тым ліку маладых беларусаў і прадстаўнікоў дэмакратычных інстытутаў. І таксама асобна я хацеў бы засяродзіцца на пытаннях беларусаў у выгнанні, гэта беларусы ў міграцыі і таксама пытання транснацыянальных рэпрэсій, праблемы легалізацыі, дакументаў і ўвогуле мабільнасці. Ну і, безумоўна, гэта мой прафесійны напрамак міжнароднай камунікацыі. Тут я хацеў бы дапамагаць больш эфектыўна даносіць беларускую пазіцыю да еўрапейскіх партнёраў. У мяне няма досведа працы у паре як у дэлегатаў, які ўжо гаворылі сёння, які рабілі прэзентацыю, але я паглядзеў склад кандыдатаў на гэтай пазіцыі і я вельмі рады, што гэта столькі прафесійных людзей, у якіх я таксама магу чамусьці навучыцца. Таму буду рад працаваць у такой камандзе. Дзякуй. Дзякуй вялікі за прэзентацыю, зразумелыя тэзісы. Александр Мамаева, калі ласка.
Хацела б запытацца, на жаль, не балатуецца у нас Маргарыта Волахава, яна займалася пытаннем, у тым ліку моладзі, ці плануеце вы гэты напрамак, і можа яшчэ распавядзеце, у якіх камітэтах плануеце працаваць у парэ, і калі ведаеце, да якіх палітычных групаў далучыцца. Мяне цікавіць, перш за ўсё так, по поводу моладзевай палітыкі, як я ўжо казаў, то бок, калі мы працуем у рамках праграм, як я гаварыў, па палітычнай адукацыі, нейкіх сістэмных праграм і магчымасці, гэта перш за ўсё фокус на маладых беларусах, таму ў гэтым напрамку было б добра займацца моладзевай палітыкай. А што датычыцца камітэтах, то гэта палітычны камітэт, гэта міграцыі, уцекачы і культура, навука і медыа. То бок гэта прыярытэты, на якіх бы я хацеў сфокусавацца, але таксама калі будзе размяркоўвацца праца, то бок у чым патрэбна будзе дапамога, больш сіл, досведу, то я таксама гатовы падтрымаць. Дзякуй вялікі, зразумела. І тады, калі больш пытанняў няма, бачу, больш няма, пераходзім да наступнай кандыдаткі. Ганна Скрыган ці Скрыган, калі выбачайце, калі неправільна сказаў. Дзень добры, шановное стадарства, спадзяюся, усе мяне слышаць. Мяне завуць Ганна Скрыган. Вось, і я не працавала раней в парэ. Вось гэта моя першая аплікацыя. Ну і таму распавяду трошкі о сабе, так трошкі з біяграфіі. Я з'яўляюся кандидатам геаграфічных навук, дацэнтам з экалогіі. І апошняе месца працы ў Беларусі было в Магілёве в тэхнічным універсітэце. 20 год я займаюся такой грамадзянскай дзейнасцю і пераважна ў галіне экалогіі. І разам наша арганізацыя уваходзіла ў парасолькавую арганізацыю «Зелёнай Беларусі», і разам мы працавалі над рознымі праектамі беларускімі. Дадаткова з'яўляюсь, не дадаткова, але так жыццё так тачылася, што я з'яўляюся былой палітзволенай. Вызвалілася я 4 верасня 24 года, і праз месяц я апынулася ў Польшы, у Варшаве. Зараз я у бяспекі, крок па кроку аднаўляю сваё жыццё. І вось я аплікавалася і дакладна выбірала толькі адны камітэт, палічыўшы, што такая асоба, якая не мае такога дасвядчэння працы ў парламенце, калі яна напіша ўсе камітэты, то гэта будзе выглядаць вельмі дзіўна. І я выбрала камітэт навукі, культуры і медыа, таму што зараз, у апошнія 2 гады, ўжо пасля вызвалення, я гэтым займаюся вельмі шчыльна, вельмі многа. Напрыклад, зараз мы разам з «Зелёнай Беларусю» рыхтуем такі даклад аналітычны на тэму супрадзеяння расійскай прапагандзе і дэзінфармацыі з фокусам на кліматычную, энергетычную палітыку, але я лічу, што гэта вельмі важная тэма для будучыні Беларусі, таму што Расія назаўсёды застанецца нашым суседам, на жаль, і таму мы павінны заўсёды мець на ўвазе, што мы павінны казаць, каб здабыць і зберагчы гэтую энергетычную незалежнасць. І дакладна я ведаю сітуацыю з медыямі і магла бы працаваць у гэтым кірунку, але б яшчэ да сітуацыі і рэпрэсіях у культуры я б дадала не толькі то, што мы ўжо зрабілі справаздачу аб рэпрэсіях сярод эколагаў, яны таксама нумар 3 у спісе рэжыма ворагаў, так, але б яшчэ дадала навукоўцаў, таму што зараз экспертны навуковы патэнцыял у Беларусі разбураецца, і пажадана было б яго не страціць на будучыні. Вось, таму я выбрала гэты камітэт, і гэтым я планую займацца. Калі кажам пра досвед такой працы міжнародовай, то так, я яе маю.
Але такое з такім акцэнтам больш зразумела навуковым і такім акцэнтам грамадскім, бо маю такой досвед распрацоўкі розных дакументаў, так, напрыклад, пазіцыі арганізацыі ў дачыненні там атамнай энергетыкі, альбо пазіцыі, альбо такія стварэннем policy paper і аналітычных справаздач. Зразумела, ангельскі гэта такая мова падставова для міжнародных навуковых камунікацый, валодаю ім вельмі добра, пішу, размаўляю і нема з гэтым праблем. Вось, і таму у будучыні я планую як першапачатковец, які толькі пачынае супрацу з парламентам, развіваць сувязі з парламентарыямі і партыямі Европы. Наша партыя мае такія добрыя стасункі з Еўрапейскай народнай партыяй, мы з'яўляемся назіральнікамі ў гэтай партыі. Ну і таксама зрабіць фокус на працы гэтай камісіі, засяроджваючы на медіа, на навукі і на культуры. Вось. І дзякую вялікі за ўвагу, і калі у вас ёсць пытанні, я адкажу на ўсе вашыя пытанні. Дзякуй вялікі. Калі ёсць пытанні, калі ласка, падымайце рукі. Як ужо класічна і па традыцыі Александр Мамаев. Да, дякую вялікі. Ганна, дякую вялікі за прэзентацыю, вельмі цікава. Просто улічваючы ваш досвед працы ў зялёнай Беларусі па экалагічных пытаннях і гэтак далей, можа вам было б таксама цікава ўвайсці ў сацыяльны камітэт, які займаецца таксама пытаннямі ўстойлівага развіцця, бо у нас у мінулай кадэнцыі якраз не хапала людзей, каб хадзіць надаваць увагі гэтаму камітэту, то вось я б, можа, вам прапанавала згледзець яшчэ гэты камітэт і Вялікі за такое слушное замечание, тому что я не ведала, что социальный комитет займаецца ўстойлівым развіццём. Вось, у Беларусі гэта заўсёды хаваецца за эканомікай, вось, і заўсёды я шукаю гэта ў якісь экалагічных арганізацыях. Так, я з задавальненнем папрацую ў галіне ўстойлівага развіцця, ў галіне экалогіі, і я разумею, што тут моя экспертыза ў гэтай галіне можа быць вельмі прыдатна. Буду рада ўдзелу і буду актыўна ўдзельнічаць у ўсіх мерапрыемствах, якія ёсць. І так, дакладней, маю якісь нефармальныя кантакты ў гэтай галіне, можа, яны не прыдатныя будуць, таму што гэта не парламенцкія кантакты, але лічу, што ўсё будзе добра. Дзякую вялікі. Ксенія Лускіна, ласка. У вас вельмі вялікі прафесійны досвед як навукоўца, як эколага. Я хацела б вас, калі вы сёння толькі акунаецеся ў гэты свет, што вам роецца, што б вы лічылі поспехам праз 2 гады? Праз 2 гады? Ну, ведаеце, маім поспехам было б, калі б удалося прасунуць якусь добрую рэзалюцыю і атрымаць якісь практычныя вынікі ў галіне навуковай і адукацыйнай супрацы з краінамі Еўропы і з парламентам. І калі б гэта было дакладна такая відавочная падтрымка грамадзянскай дзейнасці і беларускіх медыа ў выгнанні. Таму што я шчыра лічу, што гэта адзіная магчымасць для Беларусі атрымаць лепшую будучыню. Дзякуй вялікі. Бачу, больш пытанняў няма. Дзякуй. І тады пераходзім да нашага наступнага кандыдата, гаспадар Владзімір Аркадьевич Остапенко. Калі ласка, вам слова на прэзентацыю. Dziękuję, szanowny speaker, poważane kolegi, poważane глядачи. Ну, коротко представлюсь. Як правило, тут мав назватися сильним дипломатом. Полічу, що маю більше 25 років практичного досвіду праці в цій галині. Ну, додам ще зверху 10 років академічного міжнародного співробітництва. І зрозуміло, що коли часу я шмат можливостей контактувати з міжнародними партнерами, з міжнародними організаціями, і у тим ліку з Советом Європи. На самому початку нашого діалогу, початку 90-х років, мені до сьогоднішнього дня і прикро, і соромно, що Білорусь є єдиною країною, яка
выходящего склад состава Совета Европы. Але спадзяюся, што з нашымі намаганнямі мы зможам эту сітуацыю змяніць. Отзначу, что Совет Европы, на мою думку, является уникальным местом для белорусских демократических сил, потому что эта организация вельми активно позиционовалась в Беларуси, для белорусских демократических сил. Мы ведаем про декларацию Рейкьявика 2023 года, где констатовано на функционирование контактной группы поміж Советом Европы и белорусскими силами. Это уникальная з'ява и готовность развивается з нами супрацоўніцтва як субъектом на международной арене. И это робится по умовах, когда с режимом Лукашенко все контакты заморожены. Тому это вельми уникальное место для нас, как просовывать белорусскую повестку. Я разом з Павлом Латушком меў дачыненне да стварэння працэдуры усталявання нашай дэлегацыі ў Савеце Европы. Я адзначаю, што за 2 гады зроблена вельмі шмат, і я думаю, што мы можам падзякаваць нашим членам за такую вельмі актыўную працу. І зразумела, што эту працу трэба працягваць, трэба паглыбляць, трэба пашыраць, трэба шукаць новыя механізмы, новыя працэдуры, якія маглі бы у практычную плоскасць привесці все эти добрыя тезісы з рэзалюцый парламенцкай асамблеі. Трэба наладжваць супрацоўніцтва з камітэтам міністраў, з іншымі структурамі Совета Европы. Тому я лічу это вельмі важным для нашай будучыні, для того, каб стваралася будучыня для ўсяго беларускага народа. Тому бачу і сенс, і потенціал, і маю компетенцію відповідну, і сподіваюся на те, як до цієї праці долучитися. Хочу подякувати колегам з моєї фракції, керівництву фракції, за те, що пропонували мою кандидатуру на цю посаду у складі делегації. Ну і сподіваюся на вашу підтримку. Дякую. Дякую велике, Владимир Аркадьевич. Ці є питання? Я так розумію, бачу Олександра знову. Не могу не запытаться, Владимир Аркадьевич, дякую велике. Тут, конечно, Рада Європи важна. Я так само мала нагоду разом з вами там працювати в контактній групі Ради Європи, а як представниця Координаційної ради. Ці могли б ви, може, кришку ще по таких пріоритетах праці у парламентській асамблеї Ради Європи, чи, може, у яких комітетах зацікавлені працювати, може, які теми просовувати? Я обозначил там комитет, вам есть экономичный, юридичный, инерцийный, медийный, и адвокацийный, ну, думаю, что и треба и социальный додать, то бишь, что буду pracować там, где потребуется, это первое. А по-другому, ну, зрозуміло, что это актуальные повестки, и я решил быть вельми важным сформироваться нам на то, еще раз в рамках Совета Европы знайти те механизмы, які слово резолюції переведуть у практичну плоскость. Альбо на регіональному європейському уровні, альбо на національному уровне по різних країнах, де дотичиться і реалізації білорусів, і розвиття економічних, наукових, культурних зв'язків, ну і так далі. Так що от, практичні кроки для білорусів, які того потребують. Потом была первая реформа в 2022 году. Я выдаю слово кому-то. Щось у мене з сувязю. Зникаю. Дякую великий. Ці є ще руки. Пропустил действие. Павел Павлович, будь ласка. Дякую, господа спікер. Я хотів би виказатися у підтримку всіх кандидатів у делегацію Координаційної ради демократичних сил Білорусі у парламентської асамблеї Ради Європи. І вельми важно, що є і професійні дипломати, вельми важно, що є люди досвідчені у демократичному руху не один год, які працювали. Хотів би підтримати так само особисто і Ксенію Лускіну, як чоловіка, особу, яка потерпіла мат за те, що вошла у перший склад Координаційної ради. Пам'ятаю, як ми разом
працавалі яшчэ ў мінску у штабе, да, і пазней Ксенія сапраўды потрапіла пад вельмі жорсткія рэпрэсіі з боку рэжыму Лукашэнкі. Я хацеў бы выказаць яе словы павагі і падтрымкі. Хацеў бы усім, в прынцыпе, тут да кожнага вельмі добрыя адносіны. Я вельмі спадзяюся, калі нас падтрымаюць чальцы і чаліні Коордынацыйнай рады, што мы зможам на адпаведным узроўні прадстаўляць Беларусь, беларускія дэмакратычныя сілы, беларускае грамадства. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Ці ёсць яшчэ... вось бачу, рука Юрай Зінкович, калі ласка. Дзякуй, вялікі гаспадар спікер. Шчыра кажучы, я вельмі ўражаны, па-першае, тым, што удалося ўзгадніць 6 кандыдатураў на 6 месцаў, што практычна без конкурса. Ну і па-другое, што практычна няма такіх кандыдатаў, якіх можна паставіць пад сумнеў, іх кампетэнтнасць, падрыхтаванасць і прафесійны досвед. Таму я таксама падтрымліваю Павла Павловича, што падтрымліваю всіх кандыдатаў, і наша фракцыя таксама выказвае падтрымку і будзе галасаваць за прапанаваны склад дэлегацыі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. І тады перайдзем да правнічого. Так, выключу камеру. Перайдзем да пытання. Галасаванне будзе адбывацца у нас все роўна па рэйтынгавай формуле, бо у дэлегатаў патрэба будзе расставіць у адпаведным парадку, нягледзячы на тое, што у нас 6 кандыдатаў на 6 пазіцыяў. Вось, таму прашу сакратарыят запусціць адпаведную працэдуру па выніках сённяшняга паседжання, і першае пытанне парадку дня вычарпана. Я думаю, сапраўды вельмі важна зазначыць, што ўсе кандыдаты кампетэнтныя, маюць адпаведны досвед, і я ўпэўнены, што будуць эфектыўна працаваць у наступным складзе ПАРЭ. І у нас у парадку дня таксама было наступнае пытанне, гэта фармаванне групы па патрэбах для Беларусі. Але я бачу, што Юрай Зінкович, які заяўляў, яго таксама нейкія пытанні былі з сувязю, ці ён прысутнічае, ці ён можа зараз выступіць. Калі не, я думаю, ён апублікуе дакумент адпаведны ў чаце Коордынацыйнай рады, каб дэлегаты маглі азнаёміцца і больш дэталёва абмеркаваць гэтае пытанне, калі ўжо будуць абмяркоўвацца кандыдаты на дэлегаванне ў склад гэтай працоўнай групы па патрэбах для дэмакратычнай Беларусі. Гаспадар Юрай Зінкович, калі ласка. А можна хаця б в 2 словах, што гэта за працоўная група? Я, кажу, зусім не разумею, што гэта. Я бы все ж таки попросил, калі дачакацца магчымасці, каб выступіў гаспадар Губарэвіч, бо ён займаўся, ён больш працаваў у мінулым складзе у гэтай групе. Гэта працоўная група, у склад якой уваходзіць прадстаўнікі Коордынацыйнай рады, офіса, кабінета, і распрацоўваюць прыярытэты для падтрымкі дэмакратычнай Беларусі. І вось менавіта гэтыя прыярытэты, гэтая працоўная група выпрацоўвае, абмяркоўвае сумесна з міжнароднымі партнёрамі. Вось гэта ў 2 словах, але больш дэталёва, паўтаруся, будзе апублікаваны, я думаю, дакумент у чаце, і таксама дадзены адпаведныя каментары да яго. Александр Маёвич, все? Так. Да, бачу, што рук больш няма. Таму другое пытанне парадку дня таксама прапаноўваю зачыніць, і у нас больш у парадку дня пытанняў не было. Заклікаю ўсіх дэлегатаў, усе фракцыі актыўна прымаць удзел у галасаванні, каб адбыўся кворум, каб нашы дэлегаты атрымалі адпаведную падтрымку дэлегатаў Коордынацыйнай рады і атрымалі мандат, каб працаваць у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Дзякуй усім вялікі і жыве Беларусь. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Что продают туристы у вас на Официально? Ну, Это они не говорят. что-то там? Матрешки с Путиным, матрешки с Лукашенко.